Адказ на вайсковыя выдаткі суседзяў. МЗС тлумачыць ядравыя вучэнні. Гатовыя страляць па людзях. Вучэнні сілавікоў у Магілёве. І травеньская непагадзь. Беларусь ва ўладзе моцнага ветру з дажджом. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Выгадны саюз ці вымушанае аб'яднанне. У Казахстане пачынаецца саміт ЕАЭС. Самалёты Лукашэнкі і Пуціна прызямліліся ў Астане. Сустрэча адбываецца на фоне не самых добрых адносінаў паміж чальцамі. Масква пагражае Арменіі эканамічным ціскам за развіццё адносінаў з Захадам. Казахстан выступаў супраць ваенных памкненняў Расіі. І толькі Беларусь вымушаная прытрымлівацца крамлёўскага вектару. Падрабязнасці ў Змітра Смака. Калі Пуціна прэзідэнт Казахстану прыехаў сустрэць асабіста каля трапу, то Лукашэнку такой увагі не аддалі, і пайшоў ён па блакітнай дарожцы ў больш сціплым атачэнні. Але і расійскі госць адчуваў сябе не вельмі утульна. Больш за 20 машын заховы, броневікі з кулямётамі, верталёты, самалёты і нават спецыяльная станцыя барацьбы з дронамі. Нібыта Пуцін прыехаў на акупаваную украінскую тэрыторыю, а не ў саюзны Казахстан. Да Лукашэнкі інфармацыйная ўвага таксама была, але звязаная не з ягоным візітам, а са словамі кіраўніка Арменіі. Нікол Пашынян на саміт не паехаў, але на мітынгу сваіх прыхільнікаў перад парламенцкімі выбарамі выразна акрэсліў пазіцыю. Лукашенко заявіў, што ўдзельнічаў у падрыхтоўцы вайны супраць Арменіі, а таксама казаў, што Арменія нікому не патрэбная. Цяпер той жа чалавек кажа, што Арменія ідзе ў еўразвяз. Мы не будзем спадзявацца на адну дарогу, на аднаго саюзніка, на адзін трубаправод, каб ніхто не змог казаць, каму патрэбна Арменія, куды яна дзенецца. Сваімі словамі пра адзін трубаправод і аднаго саюзніка Пашынян трапіў нават не ў яблычык, а хутчэй у бульбачку. За апошнія 5 гадоў Лукашенка так моцна прывязаў беларускую эканоміку да Расіі, што эксперты кажуць пра сапраўдную каланіяльную залежнасць. Белстат публікуе не ўсе лічбы, але і з кавалкаў інфармацыі складаецца красамоўная карціна. На Расію прыпадае ўжо амаль 2/3 беларускага экспарту, а, напрыклад, у Казахстан мы прадаем усяго некалькі адсоткаў. Лукашенко страціў легітимнасць унутраную і фактычна абапіраецца на легітимнасць расійскую, на расійскую падтрымку, патэнцыйна і вайсковую, не толькі эканамічную. І калі раней Беларусь прадавала расейцам свае прадукты і трактары, а набывала газ і нафту, то цяпер ужо расійскія тавары займаюць паліцы беларускіх крамаў. Камунарка была вымушаная прыбраць какаву з большасцю цукерак, каб хоць неяк вытрымаць канкурэнцыю не вельмі якаснай суседскай кандытаркі. Але і пагашэнне якасці і праца беларускіх заводаў на расійскую армію гандлёвы баланс не выпраўляюць. Доля расійскага імпарту толькі расце. Натуральна, што ніякага падабенства такі саюз на ЕС рэальна не мае. У ЕС няма адной галоўнай краіны, якая можа ўсім сілай пагражаць, ці народ кагосьці нелегітымнага падтрымліваць. Таго ж ЕС будуецца на каштоўнасцях, на праве, а бачым, тут хутчэй расійскія саюзы будуюцца на хутчэй агульным адмаўленні дэмакратычных каштоўнасцяў і ігнараванні. У адрозненне ад Беларусі астатнія чальцы ЕАЭС такой залежнасці ад Масквы не маюць. Арменія атрымала мільярдныя інвестыцыі ад Злучаных Штатаў і чакае бязвізу ад Еўрапейскага звязу. Казахстан дазволіў сабе выступіць супраць вайны ва ўкраіне. І нават Кыргызстан знайшоў баланс з дапамогай Кітаю і таго ж Казахстану. Усе саюзы, якія не маюць моцнай каштоўнаснай базы і фактычна прывязаныя вакол адной краіны, яны фактычна выхалашваюцца, развальваюцца, як толькі гэтая краіна гэты мост страчвае, у іншых партнёраў губляецца цікаўнасць асаблівая да ўдзелу ў такім саюзе. Шмат хто не выходзіць не таму, што яны бачаць будучыню ў саюзе, а таму, што бачаць больш мінусаў ад выхада, чым ад таго, каб проста на нейтральным стане ўсё гэта замарозіць. Можна ўзгадаць часы, калі Украіну, Малдову і Грузію разглядалі як будучых сябраў ЕАЭС. А цяпер нават Узбекістан не гарыць жаданнем далучыцца да еўраазіяцкай пяцёркі, нават нягледзячы на добрую ахову. Зміцер Смак, Белсат.
МЗС Беларуси заявила, что суместные с Россией ядровые вучения являются аналогом натовских ядровых миссий и носят выключно оборончий характер. Про это наместник министра Игорь Сякрэта рассказал аккредитованному Менску замежным дипломатам. Паводле слова у Сякрэты, расійска-беларускія вучэнні цалкам адпавядаюць дамове аб нераспаўсюджванні ядравай зброі, а інфармацыя пра іх была адкрытая і даступная. На фоне того, что сукупныя вайсковыя выдаткі суседніх Польшчы, Літвы і Латвіі ўжо ў 25 разоў перавышаюць абаронныя асігнаванні Беларусі, а блок НАТО нарошчвае прысутнасць непасрэдна каля беларускіх межаў, ядравае стрымліванне застаецца вымушанай, сувымернай і найбольш рацыянальнай мерай гарантавання нацыянальнай бяспекі, якая дазваляе пазбегнуць разбуральнай гонкі ўзбраенняў. Беларуская электроніка прысутнічае ў расійскіх ракетах, якімі бомбяць Украіну. Пра гэта падчас сустрэчы з еўрапейскімі дыпламатамі чарговы раз нагадалі прадстаўнікі Офісу прэзідэнта Украіны, генеральнага пракурора і службы бяспекі. Паводле афіцыйнага Кіева важна ўзмацніць кантроль над доступам Беларусі да замежнай электронікі. Частка кампанентаў, якія ўтрымлівалі расійскія ракеты, была вырабленая на менскім заводзе «Інтэграл». У тым ліку мікрачыпы і платы для крылатых ракет і арэшніка. Дыпламатам паказалі асобныя платы з арэшніка, якія змяшчаюць выключна расійскія і беларускія кампаненты, вырабленыя яшчэ ў 2004-2014 годах. США і Іран абмяняліся авіаударамі. Пры гэтым перамір'я бакі не адмянялі. Войскі Злучаных Штатаў заявілі, што збілі 3 іранскія беспілотнікі над Хурмузскай пратокай і нанеслі авіаудар па вайсковым аб'екце на поўдні Ірану. Паводле іхнай версіі, там рыхтавалі запуск беспілотніка. У сваю чаргу корпус вартавых ісламскай рэвалюцыі паведаміў пра удар па вайсковай базе США, па якой менавіта Квір не ўдакладніў. Іран назваў гэта папярэджаннем. Напярэдадні Дональд Трамп заявіў, што незадаволены ўмовамі пагаднення, што прапанаваў Іран. Пры гэтым, паводле ягоных словаў, іранскія ўлады вельмі хочуць заключыць такое пагадненне, а ён гатовы аднавіць удары, калі угоды не будзе. Россия сабрала прадстаўнікоў АДКБ, ШАС, БРИКС, Лігі арабскіх дзяржаваў і Афрыканскага саюзу на сустрэчу, прысвечаную абароне ад быццам бы агрэсіўнага захаду. Сярод іншага, Масква фактычна задэкларавала, што можа бараніць дзяржавы-саюзніцы ад каляровых рэвалюцыяў. Разганяць пратэсты імкліва вучацца і беларускія сілавікі. Прычынаў шукала Юлія Цальпук. Страляніна ў Магілёве. На прыцэле жанчыны ў белым узору 2020 года, а таксама пратэстоўцы з сімвалічна блакітнымі і жоўтымі сцягамі. Менскія сілавікі вучылі магілёўскіх разганяць пратэсты з ужываннем агнестрэльнай зброі. К этому нужно готовить наших сотрудников. Все планы, которые нами подготовлены, это всего лишь набор комплекса мер, который можно использовать в той или иной ситуации. Аналагічныя вучэнні прайшлі ў сталіцы Берасцейскай і Віцебскай вобласцях. Пытанне, да чаго рыхтуюцца ахоўнікі рэжыму. Цягам апошніх гадоў застрашаныя беларусы не пратэставалі на вуліцах, нават пасля чарговых выбараў Лукашэнкі. Если начнется война в Беларуси, для режима Лукашенко необходимо будет максимально жестко, четко, безошибочно контролировать ситуацию внутри страны. Против системы в таком случае выйдут не условно люди, которые там за демократию, а которые просто не хотят, чтобы их дома разрушали, чтобы их знакомые, родственники, близкие погибали. Не толькі войска. Уся сілавая сістэма рыхтуецца да вайны з удзелам расійскіх калегаў. Следчыя, судмедэксперты і вайскоўцы трэнаваліся зладжана працаваць ва ўмовах ваеннага канфлікту, на што іх, маўляў, штурхае няпростая міжнародная сітуацыя. У Расіі ж працягваецца антызаходні форум, прысвечаны бяспецы, з удзелам прадстаўнікоў 104 краінаў усходу і поўдня. Все государства должны получить твердые гарантии собственной безопасности.
Расейцы шукаюць палітычнай падтрымкі сваёй геапалітыцы, а паколькі ў зале шмат прадстаўнікоў аўтарытарных краінаў, прапаноўваюць дапамогу ў справе, цытата, «недопущення каляровых революций». Но в данном случае они указывают четко на свой, скажем так, на круг ответственности, что все вот эти страны, в том числе Беларусь, это страны, за которые ответственна Россия, и никаких изменений, фундаментальных изменений в этих странах Россия не допустит. У портфоліо Крамля прыклад Беларусі. У 2020-м Путин дапамог Лукашенко утрымаць уладу падчас массовых протестов. Александр Григорьевич попросил меня сформировать определенный резерв из сотрудников правоохранительных органов. Але не бясплатна. За абарону ад каляровай рэвалюцыі афіцыйны Менск расплачваецца суверэнітэтам і ўцягвае краіну ў расійскую вайну. Юлія Цельпук, Белсат. У Гомлі раскрылі страшнае злачынства. 31-гадовага замежніка забілі, пахавалі ў гародзе, а пасля выкапалі і спалілі. Попел развеялі над прысядзібным участкам, а пасля яшчэ і зямлю перакапалі. Падрабязнасці здарэння, якое адбылося 23-24 траўня, агучыў следчы камітэт. У міліцыю звярнуўся прадпрымальнік з заявай аб знікненні свайго працаўніка. За сотні следчыя высветлілі абставіны. Паводле іх мужчыну забіла ягоная 53-гадовая сужителька пасля сваркі. Затым яна разам з 18-гадовым сынам спрабавала схаваць сляды злачынства. Крыміналісты правялі агляд месца здарэння, падазраваных затрымалі. Ім інкрымінуюць забойства групай асобаў, за якое пагражае да 15 гадоў зняволення. Мільённыя рыбныя і нафтагазавыя бізнесы, а таксама тесныя сувязі з сям'ёй Віктора Лукашэнкі. Журналісты бюро апублікавалі вялікае расследаванне пра Людмілу Няронскую, адну з самых уплывовых бізнес-вумен Беларусі. Чаму ў яе кампаніях працуюць людзі з атачэння Лукашэнкі і навошта ўлады пачалі засакрэчваць інфармацыю пра яе структуры? Падрабязней мае калегі. Шыкоўны маёнтак у вёсцы Прудзішча пад Менскам, уласны парк, сажалка і гасцявы дом. Паводле ацэнак крыніцаў бюро, кошт маёмасці можа дасягаць $1 мільёна. Менавіта тут, як сцвярджаюць журналісты, жыве сям'я бізнес-вумен Людмілы Няронскай. Сваю імперыю яна пачынала з нафтагазавага бізнесу. Бюро сцвярджае, сям'я Няронскай шмат гадоў падтрымлівае блізкія адносіны з сям'ёй Віктора Лукашэнкі. Дачка бізнес-вумен сябруе з дачкой старэйшага сына Лукашэнкі Викторией. Бизнес Людмилы Няронской невозможен вообще без участия семьи Лукашенко. Во-первых, есть объективные факторы. Мы видим... Теперь уже у нас есть задокументированные доказательства того, что Няронских и Лукашенко связывают не просто какие-то взаимоотношения, их связывает близкая дружба, они близкие люди, да, они вместе проводят отпуска, они вместе проводят какие-то личные семейные мероприятия, дни рождения, свадьбы. Лукашенко там почетные гости. Пазней гэтыя сувязі, як сцвярджаюць аўтары расследавання, ператварыліся і ў бізнес-супрацу. Муж Вікторыі Лукашэнкі Дмітрый Дятлаў атрымаў кіраўнічыя пасады ў рыбных кампаніях Няронскай, а сын Віктора Лукашэнкі стаў яе бізнес-партнёрам у новым праекце. Асобна журналісты згадваюць і рыбны холдынг Няронскай. У гэты холдынг уваходзіць і фірма «Сезон упакоўкі», дзе доля належыць сыну Віктора Лукашэнкі. Паводле бюро, беларускія ўлады ў дзяржаўных рэестрах засакрэцілі фінансавую справаздачнасць амаль усіх рыбных кампаніяў Няронскай. Расследавальнікі накіравалі запыты ў розныя міністэрствы з просьбай патлумачыць, на якой прававой падставе дзяржава засакрэчвае фінансавую справаздачнасць прыватных кампаніяў. Мы получили ответ, что, значит, законодательство не предусматривает пояснения вообще, на каких основаниях частный бизнес вдруг стал вот государственной налоговой тайной. Очевидно, что это сделано непосредственно с подачи Виктора Лукашенко и его клана для того, чтобы мы могли получить меньше информации о происходящем в этом бизнесе, о его развитии, о его прибылях и убытках. Бюро неаднаразова ў сваіх ранейшых расследаваннях рассказывала про бізнесоўцаў, набліжаных да сям'і Лукашэнкаў. Іх вызваляюць ад мытных плацяжоў. Яны маюць падатковыя льготы, выгадныя дзяржаўныя крэдыты. Часта яны становяцца манапалістамі ў прыбытковых сферах. Аліна Скрабунова, Павел Алейнікаў, Белсат.
Чарговы расійскі рэжысёр ачоліў беларускі тэатр. Гаворка пра новы драматычны тэатр у Менску, чыім мастацкім кіраўніком будзе Юрый Попоў. Ён родам з Расіі, нядаўна пераехаў у Беларусь, выкладаў у Акадэміі мастацтваў. Попоў паставіў у камерным драматычным тэатры спектакль «Кругі на вадзе». Пастаноўку з такой жа назвай ён раней рабіў у расійскім Северску Томскай вобласці. Попоў не адзіны расеец на чале беларускіх тэатраў. Сёлета мастацкім кіраўніком Купалаўскага тэатру зрабіўся Дмітрый Акімаў, а летась мастацкім кіраўніком Менскага опернага прызначылі Артёма Макарава. Прэзентацыі новых кніжак, сустрэчы з аўтарамі і дыскусіі. У Варшаве распачаўся міжнародны кніжны кірмаш. І ўжо 4-й раз там ёсць вялікі стэнд незалежных беларускіх выдаўцоў. Наведала кірмаш Марыя Сысой. Міжнародны кніжны кірмаш у Варшаве, на бадай самай маштабнай пляцоўцы, нацыянальны стадыён. Сёлета свае кнігі тут паказваюць 34 краіны, у тым ліку і Беларусь. І каб наведнікі ўсё правільна зразумелі, з абавязковаю прыстаўкаю «Вольная». Тут каля 20 выдавецтваў, якія працуюць для беларусаў за межамі нашай краіны. На леташнім кірмашы арганізатары налічылі каля 150 свежавыдадзеных кніжак. Сёлета, імаверна, будзе і болей, бо за гэты час нават з'явіліся новыя выдавецтвы. Мы стаім як краіна, як пэўная супольнасць, і гэта вельмі важна. А гэта значыць, што мы яшчэ і аб'ект перамоваў. Значыць, нам лягчэй прадаюць аўтарскія правы, ведаюць, хто мы як ёсць, і нашы адрозненні з афіцыёзам. А для чалавека паспалітага, які проста хоча прыйсці і набыць кніжкі, таксама вельмі зручна, што гэта супольны стэнд. За 4 дні тут зладзяць 1500 сустрэчаў, майстар-класаў і прэзентацыяў. Сярод іх некалькі дзясяткаў беларускіх. Можна будзе сустрэць Александра Фядуту, Віктара Бабарыку, Максіма Знака, пагутарыць наўпрост з выдаўцамі і аўтарамі кніг. Мы будзем мець шчасце чытаць працяг гэтай працы. Я спадзяюся, што неўзабаве ён пабачыць свет, але спачатку я хацела б, каб Ігар выйшаў на волю. Асноўны акцэнт імпрэзу беларускага салону – літаратура свабоды і пераасэнсаванне досведу рэпрэсіяў. А вось кніжкі, якія толькі хочаце. Ад неўміручай класікі да яскравых дзіцячых выданняў. Ад топавых перакладаў да модных беларускіх аўтараў. Наш кніжны, беларускі кніжны рынок, ён існуе экстрэмальна. Таму я бачу працягваць сваю справу, выдаваць беларусаў, ці тое, што тычыцца Беларусі, чым мы займаемся. І Белліт без лімітаў, без межаў, гэта наша будучыня. І толькі так мы прарвемся і выйдзем з гэтай надзвычайнай гісторыі. А заўтра на галоўнай сцэне чакаюць спецыяльнага госця міжнароднага кніжнага кірмашу. Нобелеўскага лаўрэата, праваабаронцу Алеся Бяляцкага. Можна будзе не толькі набыць прысвечаную яму кнігу, але і атрымаць аўтограф галоўнага героя. Марыя Сысой, Белсат. Сёння 145 гадоў з дня нараджэння дзеяча беларускага нацыянальнага адраджэння пачатку мінулага стагоддзя Івана Луцкевіча. Стваральнік першага беларускага музею і першай беларускай газеты, ён і ягоны брат Антон фактычна былі пачынальнікамі айчыннай культуры. Але ў сённяшняй Беларусі яго імя фактычна забытае. Гэта своеасаблівыя бацькі беларускай нацыі, таму што ў пачатку 20-го стагоддзя, калі разгортваўся арганізаваны беларускі рух, яны стаялі каля яго вытокаў. Фактычна ўсе важныя такія дзеянні, якія тады адбываліся, заснаванне першай беларускай партыі палітычнай і заснаванне газеты «Наша доля», «Наша ніва», іншыя там такія патрэбныя для Беларусі чыны, яны былі звязаныя непасрэдна з братамі Луцкевічамі, яны былі аднымі з ідэолагаў гэтага руху, які пачынаўся, і аддавалі яму ўсе свае сілы, усе намаганні, усе свае таленты, і, можна сказаць, яны памерлі за гэты ідэал. Сіноптыкі абвясцілі на заўтра аранжавы ўзровень небяспекі. Прычынам моцны вецер і дождж. Парывы могуць сягаць 15-20 метраў за секунду, а тэмпература паветра прымусіць апрануцца цяплей. Усяго 8 цяпла на поўначы і 19 на поўдні. Гэта ўжо трэцяе папярэджанне на гэтым тыдні. Учора ратавальнікі і энергетыкі ліквідавалі наступствы непагадзі, што прайшла па Беларусі ў сераду ноччу. Падчас яе парывы ветру дасягалі 26 метраў за секунду.
году. Без святла заставаліся некалькі сотняў населеных пунктаў. Паваленыя дрэвы пашкодзілі некалькі аўтаў і перакрывалі рух на трасах. У выходныя абяцаюць пацяпленне, вецер мае суцішыцца. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі на старонцы Белсата ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Віталём Бабіным. Вітаю, спадарства. Сёння абмяркуем заявы міністра ўнутраных спраў Івана Кубракова пра дазвол забіваць мірных пратэстоўцаў з агнястрэльнай зброі, а таксама сцэнар акупацыі часткі Беларусі Украінай, пра які піша Павел Усаў. Палітолог у хуткім часе з'явіцца ў нашым эфіры, так што запрашаем. Студыя Белсат, праз імгненне заставайцеся з намі. Студыя Белсат, Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. І традыцыйна на пачатку агучу апытанне, якое мы для вас падрыхтавалі. Сёння мы у вас пытаем, спадарства, ці карыстаецеся вы соцсеткай Трэц. Варыянты розныя, так, даволі актыўна, не, выбіраю іншыя соцсеткі час ад часу, альбо ўвогуле не карыстаюсь сацыяльнымі сеткамі. Можаце таксама пісаць свае варыянты ў каментарах. А чаму мы менавіта з гэтым пытаннем, даведаецеся ў другой частцы нашай праграмы. Ну так, спадарства, зрэшты, ёсць варыянт адказу ўвогуле не карыстаюсь сацыяльнымі сеткамі, хаця YouTube таксама можна лічыць сацыяльнай сеткай. Но то калі не карыстаецеся, то цікава, якім чынам вы галасуеце ў YouTube. Першая тэма, спадарства. Прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашынян паведаміў, што ягоная краіна не збіраецца пакідаць ЕАЭС. Гэта палітык сказаў на сустрэчы з выбарцамі ў рамках агітацыйнай кампаніі. Пры гэтым ён згадаў і Александра Лукашэнку. Давайте паслухаем. Што датычыць вонкавага асяроддзя, ведаеце, я хочу нагадаць усім нам заяву кіраўніка адной з краінаў АДКБ, прэзідэнта Беларусі Лукашэнкі, які казаў, што браў удзел у рыхтаванні 44-дзённай вайны супраць Арменіі. І ён казаў, што Арменія нікому не патрэбная. Цяпер гэты самы чалавек мітусіцца праз тое, што Арменія ідзе ў еўразвяз. І ён актываваў тут свайго агента, каб той закаваў Арменію ў ланцугі, так як яна была закаваная да 2018 года. Скажу наўпрост, Арменія на гэты момант не толькі не збіраецца выходзіць з ЕАЭС, але я адзіны чыноўнік у ЕАЭС, які адначасова ёсць чальцом двух найвышэйшых органаў кіравання. Я збіраюся выкарыстоўваць гэтыя рычагі і буду іх выкарыстоўваць, каб у прыватнасці Лукашенка не змог выкарыстоўваць ЕАЭС супраць Арменіі. Якія б заявы не гучалі, гэта пустыя словы. Тыя, хто іх робіць, проста перагрэліся. Яны не разумеюць, што самі капаюць магілу Еўразійскаму эканамічнаму саюзу. У прамым сэнсе гэтага слова. Але калі я вярнуся з адпачынку, на першым жа паседжанні вы ўбачыце, пасля таго, як я атрымаю ваш мандат, усе гэтыя трывожныя заявы будуць нейтралізаваныя. Зрэшты, вельмі непакоіць еўрапейскі шлях Арменіі Александра Лукашэнку не толькі, але і, напрыклад, Малдова. Напярэдадні ён сустракаўся з былым прэзідэнтам гэтай краіны спадаром Дадонам і таксама вельмі перажываў, што Малдова ў будучым можа аб'яднацца з Румыніяй, якая ўваходзіць у еўрапейскі звяз. Тэму Арменіі і не толькі абмяркуем з нашым наступным госцем, палітолог, палітык руху «Вольная Беларусь» Павел Усаў з намі на відэасувязі. Спадар Павел, добрый вечер. Дякуем, што далучыліся да эфіру. Добрый вечер. Добрый вечер. На ваш погляд, чаму вышэйшае армянскае кіраўніцтва так часта апошнім часам узгадвае Лукашэнку, робіць рэзкія заявы на ягоны адрас? Гэта ў кантэксце адбываецца перадвыбарчай кампаніі. 7 чэрвеня бягучага году у Арменіі адбудуцца лёсавызначальныя выбары, і Расія запусціла усе магчымыя сцэнары і ўсе магчымыя рэсурсы дзеля таго, каб адхіліць ад улады дзеючага прэм'ер-міністра і кіроўную партыю.
то бок Нікола Пашыняна, які ўзяў курс на дыстансаванне ад і АДКБ і ад еўразійскага звязу і на кірунак у бок еўрапейскага звязу, ўсё гэта вельмі моцна непакоіць Пуціна. Ну, акрамя традыцыйных элементаў уздзеяння прапаганды яшчэ запушчаны так званыя прарасійскія партыі, арганізацыі, паўторваючы сцэнарыі і малдоўскі, і грузінскі, з мэтай, каб да ўлады прыйшлі ўсё ж такі прарасійскія сілы. Ну і на гэтым фоне, канешне, і сам Нікол Пашынян радыкалізуе і сваю рыторыку, і ўнутраную палітыку. Нікол Пашынян і сённяшняя ўлада Арменіі дзейнічаюць так, як дзейнічала ўлада і Малдова напярэдадні прэзідэнцкіх і парламенцкіх выбарах, выбіваючы ўсе магчымыя карты з рук прамаскоўскіх палітыкаў і таксама царквы армянскага каталікаса, бо царква армянская застаецца прарасійскай у сваёй палітыцы, у сваёй рыторыцы. Канешне, умовы, у якіх вядзецца перадвыбарчая кампанія, даволі цяжкія для Нікола Пашыняна і для дэмакратычных вось гэтых сіл праеўрапейскіх, і таму павышаюцца стаўкі. Якраз такі Нікол Пашынян намагаецца будаваць свой вобраз і свой імідж якраз такі як супрацьлеглае таму, што ёсць у Беларусі. На фоне дыктатуры, на фоне тых забойстваў і рэпрэсіяў, якія адбываліся ў Беларусі, Арменія выглядае дэмакратычнай праеўрапейскай краінай. Вось гэтую дэмакратычнасць з аднаго боку і тыя негатыўныя працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі, з іншага боку, таксама як і ўцягванне Беларусі ў вайну, Нікол Пашынян намагаецца выкарыстаць. Трэба ж таксама ўлічваць, што ўсё ж такі на і падтрымцы Пашыняна, і ввогуле на сітуацыю ў Арменіі даволі моцны адбітак і ўздзеянне мела вайна ў Нагорным Карабасе, і тое, што Арменія фактычна яе прайграла. Тыя тэрыторыі, якія былі заняты Арменіяй больш чым 30 год у межах апошняй вайны, былі дэакупаваны і заняты Азербайджанам. Усё гэта стварае вельмі комплексную цяжкую сітуацыю у Арменіі, тым больш, што і Пуцін, як мы бачым, намагаецца ўздзейнічаць на Арменію, не дапусціць сур'ёзных перанакіравання сур'ёзнага Арменіі на Европу. Хотя дзеля справядлівасці варта дадаць, што Нікол Пашынян быў адным з першых, хто ў 2020 годзе павіншаваў Александра Лукашэнку на прэзідэнцкіх выбарах з перамогай. Тым часам Лукашэнка сёння ў такой сітуацыі, што яму адказваюць і з Украіны, і з Арменіі, і ён пакуль што маўчыць. На ваш погляд, рыхтуе адказ, ці ён рэальна адчувае сябе ў такой невыйгрышнай, слабай пазіцыі ў гэтым выпадку? Маеце на ўвазе Лукашэнка, так? Так. Ну, справа ў тым, што для яго гэтыя заявы не маюць асабліва такога моцнага значэння. Канешне, як толькі ўсё пазбіраецца і будзе нейкая вялікая канферэнцыя, Лукашенко скажа ўсё, што ён думае і пра Украіну, і пра Пашыняна, і пра візіт Ціхановскай ва ўкраіне. Зараз ён намагаецца нейкім чынам не узбуджаць нейкія хвалі, не рабіць вострыя выказванні, якія можна было б якраз такі ўспрыняць як слабасць. Лукашэнкаўская Беларусь зараз намагаецца адказваць зусім іншым чынам. Ну, гэта перш за ўсё вось гэтыя палітычныя глобальныя саміты, еўразійскі саміт у Казахстане, таксама вучэнні з выкарыстаннем ядзернай зброі, якія прахадзілі не так даўно на тэрыторыі Беларусі і Расіі. Ну і апошні момант тое, што ў Беларусі адбываецца ўсё ж такі на вельмі такім інтэнсіўным узроўні вайсковая падрыхтоўка і мадэрнізацыя ўзброеных сілаў Беларусі, мілітарызацыя не толькі ў рыторыцы, але таксама мілітарызацыя ў пэўных унутраных працэсах, узмацненне спецслужбаў, унутраны ціск. Ось сёння, учора прайшлі спецвучэнні у Магілёве, дзе спецслужбы выкарыстоўвалі ўсе магчымыя сродкі для падаўлення масавых пратэстаў. Месяц раней такія ж самыя вучэнні праходзілі
і спецадзінак, такіх як «Торнадо», у Вітебску, і там прысутнічалі ўсе высокае кіраўніцтва, у тым ліку і сумна вядомы Карпенкоў. Усё гэта дэманстрацыя такой сілы, і нездарма, бо відавочна, што Украіна перахапіла стратэгічную ініцыятыву і на фронце, і ў тылах, і Лукашенко, безумоўна, рыхтуецца да таких негатыўных наступстваў, пры якіх Расія будзе слабець, а гэта будзе ўплываць на ўнутраны парадак у Беларусі, на разгойдванне сітуацыі, таму ён намагаецца дэманстраваць рэальную моц, а не займацца слоўнай эквілібрыстыкай, хаця калі будзе нагода, нейкая вялікая канферэнцыя, ён, безумоўна, выкажацца наконт і Арменіі, і Украіны. Я думаю, што гэта таксама будзе інтэнсіўнасць узмоцніцца перад самімі выбарамі ў Арменіі. Ну, але яшчэ раз хацелася б падкрэсліць, што Лукашенко, думаю, што выкарыстоўваецца як у пэўным сэнсе дадатковы ресурс для ўздзеяння на армянскую супольнасць, як па-за межамі Арменіі, так і ў самой Арменіі, у кантэксце агульнай інфармацыйнай кампаніі і ўздзеянні, якія праводзіць Расія. То бок Лукашенко не можа тут самастойна нейкім чынам рэагаваць, бо на гэтыя ўсе выказванні ніяк не рэагуе Масква. А гэта азначае, што Масква мае нейкае сваё бачанне сітуацыі і, канешне, б не хацела нават на ўзроўні рыторыкі узносіць вось гэты градус канфрантацыі. Хаця, канешне, Z-блогеры ўсцяж заяўляюць, што Арменію можа чакаць лёс Украіны. Спадар Павел, мы, як журналісты, звяртаем увагу не толькі на выказванні, якія гучаць, але і на тое, якая карцінка, якую карцінку мы бачым. І акурат маем Казахстан, саміт ЕАЭС, сустракаюць Пуціна, сустракае прэзідэнт Казахстану, а Лукашенко ідзе ў больш сціплым атачэнні па блакітнай дарожцы. Ці, на вашу думку, гэта паказвае статус кожнага госця? І таксама звярнулі мы увагу на тое, у якім атачэнні умоўна уласна Путін. У нас склалася такое адчуванне, што ён не пачувае сябе ў бяспецы, нягледзячы на тое, што прыехаў саюзны Казахстан, і выглядае, нібыта ён трапіў на акупаваную украінскую тэрыторыю. Ну, я не думаю, што варта перабольшваць у гэтым сімвалізме, і хто па якой сцежцы дарожцы Дыванікава ідзе. Думаю, што ўсе там неабходныя пратакольныя умоўнасці былі выкананы. Не было ніякага адмысловага падкрэслівання таго, што хтосьці па статусу ніжэйшы, хтосьці па статусу вышэйшы. Канешне, адносіны да Расіі, да Пуціна будуць заўсёды зусім іншыя, чым адносіны да Лукашенка ці да іншых прэзідэнтаў краінаў-сябраў Еўразійскага звязу. Нездарма казахскі прэзідэнт увесь час падкрэслівае вялікую гістарычную місію Пуціна для Расіі. У якім кантэксце ён гэта падкрэслівае, даволі цяжка сказаць, бо гэта місія сапраўды зараз выглядае як місія па развалу Расіі. Ну, але тым не менш, канешне, для Казахстана Расія застаецца вельмі моцным партнерам. Гэта першы момант. Другі момант, Казахстан таксама і адчувае уласна і небяспеку, бо ўсё ж такі такія прарасійскія погляды, сепаратысцкія погляды, асабліва на тэрыторыі паўночнага Казахстану, там даволі застаюцца моцнымі. Таксама такая ўсцяж узгадвае 2020 год. Дарэчы, Арменія таксама умоўна прыняла ўдзел у той так званай спецаперацыі прабачце, не 20 год, а 22 год. Гэта студзень 22 году, калі у Казахстане адбыліся сур'ёзныя сутычкі, спроба, як кажуць, дзяржаўнага пераварода з боку
атачэнне Назарбаева, былога прэзідэнта. І для выжывання рэжыму Такаева, канешне, важную ролю згулялі сілы АДКБ, перш за ўсё Расіі, таксама Беларусь брала ў гэтым удзел. Таму невядома, якую ролю Расія згуляла ў тым, каб усё гэтае распачаць, працэс дэстабілізацыі Казахстану, мы ўсцяж да канца не ведаем усіх дэталей тых падзей. Таму такая Казахстан разумее і пагрозы з боку Расіі, і, на жаль, тую эканамічную залежнасць усцяж, якую адчувае, і намагаецца, як заўсёды гэта робяць азіяцкія краіны, як у тым старым савецкім фільме «Усход вельмі тонкая справа», просто не раздражняць Маскву ніякімі словамі, ніякімі дзеяннямі, трываць, рабіць сваё, а старацца не кідаць камяні ў Расію, асабліва зараз, калі для Масквы сітуацыя вельмі цяжкая. І, безумоўна, Казахстан будзе адной з першых тых краін, і ён ужо выкарыстоўвае слабасць Расіі, абапіраючыся на Кітай, якая будзе намагацца дыстансавацца ад Расіі ў той момант, як толькі гэта будзе магчыма. Спадар Павел, давайте яшчэ раз вернемся да Украіны. Напярэдадні вы апісвалі сцэнарыі вызвалення Беларусі, у тым ліку акупацыю нейкай часткі Беларусі. Пры ўдзеле спадарні Святланы Ціхановскай назвалі гэта сцэнаром ад малаверагодна рэалістычнага да сярэдневерагоднага. Чаму ўвогуле ў краіне можа гэта спатрэбіцца, спадар Павел? Все ж таки б не называў гэта акупацыяй часткай тэрыторыі, бо гэтае слово гучыць неяк неёмка ў кантэксце таго, што адбываецца ва ўкраіне. Гэта спецаперацыя, сцэнар, які заўсёды мае магчымасць мець месца ва ўмовах гібриднай вайны, ва ўмовах таго, што з пачаткам вайсковых дзеянняў і з утварэннем палка Каліноўскага такі сцэнар заўсёды разглядаўся, толькі вядучай сілай чакалася, што будзе полк Каліноўскага, які набыў тады даволі сур'ёзную падтрымку і легітымнасць, і на Ўкраіне ўспрымаўся значна менавіта як апазіцыя беларуская, а не ўспрымалася беларуская апазіцыя Ціхановская. Зараз, як мы бачым, ролі перамяніліся, але трэба сказаць, што сцэнар магчымых уваходаў, магчымых заняцця тэрыторыі пад беларускім сцягам, яны заўсёды разглядаліся, яны заўсёды былі. Але яшчэ раз падкрэслю, што такой вядучай сілай павінен быў быць полк Каліноўскага, для чаго ён і ствараўся, як такая вядучая сіла беларускага вызваленчага войска і вызвалення Беларусі. На жаль, сітуацыя зараз з беларускімі добраахвотнікамі не вельмі аптымістычная па розных прычынах. Такой адзінай кансалідаванай сілай пакуль што не стварылася. І Украіна, канешне, можа выкарыстаць для пэўных і гібридных аперацый, інфармацыйна-псіхалагічных атак зараз кабінет і Ціхановскую. Невядома, наколькі Ціхановская гэта ўсведамляе, тым не менш мы пабачылі, што ў апошнія дні даволі моцна такая была інтэнсіўная інфармацыйная хваля ў бок Лукашенка, у бок рэжыма Лукашенка, і узгадваліся тыя 500 цэлі, мэтаў, на якія могуць быць скіраваныя дроны, і таксама дача ці рэзідэнцыя Лукашенка, што павінна было узмоцніць такую трэму, непэўнасць Лукашенка, асабліва на фоне таго, што Украіна вырабляе на тэрыторыі Расіі і ў акупаваным Крыму. І калі неабходна будзе, калі зменіцца парытэт сіл і высвабадзяцца дадатковыя рэсурсы, канешне, магчыма правядзенне падобнай аперацыі, якая была праведзена, напрыклад, у мінулым годзе ў Курскай вобласці, калі украінскія войскі ўвайшлі на глыбіню некалькіх дзесяткаў кіламетраў на тэрыторыю Расіі, была захоплена Суржа, была абвешчана умоўна Курская народная рэспубліка. Гэта быў даволі моцны маральны, псіхалагічны і стратэгічны удар па Пуціну, хаця украінцы вымушаны былі сысці, але Беларусь не мае такіх дастатковых рэсурсаў, лукашэнкаўскае войска, ні абарончых, ні наступаючых, каб у выпадку рэалізацыі такога кропкавага удару, які б мог бы здэстабілізаваць рэжым Лукашенка,
можна было б нейтралізаваць добра арганізаваны наступ і залёт тых же самых дронаў. Задача, я думаю, ўсёй гэтай кампаніі інфармацыйнай і палітычнай з удзелам Ціханаўскай, бо так сапраўды іншага сэнсу я не бачу прыезда Ціханаўскай, акрамя таго, каб гэта было часткай такой спецаперацыі, спецпалітычнай інфармацыйнай аперацыі. Нездарма, канешне ж, кіраўніком адміністрацыі офіса Зеленскага з'яўляецца былы шэф ГУРу вайсковай выведкі, які з'яўляецца адным з хіба выбітнейшых спецыялістаў у рэалізацыі такіх аперацый за апошнія гады ввогуле ў свеце, калі мы так шчыра скажам. Таму Беларусь гэта добры, зараз лукашэнкаўская Беларусь вельмі добры аб'ект для рэалізацыі менавіта такіх аперацый. Гэта звязанае, канешне, з тым, што ўжо Украіна не баіцца рэальна адкрыцця другога фронту. Яна разумее, што гэтага не будзе. Раней баялася правакаваць любымі заявамі Лукашенка, каб сапраўды Беларусь знову не была б выкарыстана ў якасці трампліна расійскімі войскамі, каб не былі размешчаныя ракеты, самалёты, якія б знову наносілі ўдары. Зараз фактычна краіна гатовая да сур'ёзнага супрацьстаяння і нават да рэалізацыі такіх кропкавых удараў на тэрыторыі Беларусі. Наколькі гэта рэалістычна, знову ўсё залежыць ад шмат якіх фактараў, як будзе разгортвацца сітуацыя, але чым слабей будзе Расія, чым больш неўпэўнены будзе адчуваць сябе Лукашенка, тым больш магчымасць такога сцэнарыя. Дзякуй вялікі за размову. Павел Усаў, палітолог і палітык з руху «Вольная Беларусь» быў з намі на відэасувязі. Тым часам Расія не дапусціць каляровых рэвалюцыяў і будзе дапамагаць у гэтым іншым краінам. Пра гэта заявіў сакратар Савету бяспекі Расіі Сергей Шайгу на першым міжнародным форуме ягонага ведамства, які цяпер праходзіць у Расіі. Паводле Шайгу, Захад падагравае міжэтнічную і міжканфесійную варожасць пры дапамозе інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогіяў. Маўляў, каб не дапусціць каляровых рэвалюцыяў, Расія разам з краінамі глобальнага поўдня і ўсходу забяспечыць належны ўзровень інфармацыйнай бяспекі і захавання духоўна-маральных каштоўнасцяў. Как сказал президент, 2020 года больше в Республике Беларусь не будет. Шайгу яшчэ толькі заявіў, а Іван Кубракоў ужо зрабіў. Міністр унутраных справаў Беларусі асабіста правёў у Магілёве камандна-штабныя вучэнні, як душыць масавыя пратэсты. Адпрацоўвалі сярод іншага нейтралізацыю групавых парушэнняў грамадскага парадку і вызвалення закладнікаў. Должно быть четкое задержание, малейшее противодействие, значит, применяем спецсредства. Если кто-то попытается нанести удар либо увечья гражданам Республики Беларусь, сотрудникам органов внутренних дел и тем сотрудникам, которые участвуют в пресечении массовых беспорядков, должно применяться все, в том числе и огнестрельного оружия. Мы к этому должны быть готовы. Аналагічныя вучэнні, як спыняць пратэсты, прайшлі ў Віцебску, Берасці і Менску. Тым часам дзяржаўны прапагандыст Ігор Тур заявіў, што беларусаў ужо спрабуюць раскачаць і робяць гэта, на ягоную думку, праз сацыяльную сетку Threads. Я открываю свой Threads и вижу, например, исключительно протестный контент. И у меня вроде как должна создаваться иллюзия, что все в мире или в Threads, во всяком случае, они все за что-то одно. Хотя так, конечно же, не бывает. Сам Тур таксама завёў аккаунт у Threads і актыўна яго вядзе, каб супрацьстаяць апанентам і весці там сваю прапаганду. На сувязі прадстаўнік ініцыятывы «Белпол» Владимир Жыгар. Владимир, добрый вечер. Вітаем на Белсаце. Дзякуем, што далучыліся да эфіру. Добрый вечер. Добрый вечер. Падаецца, Расія раней ужо казала, што будзе дапамагаць душыць пратэсты ў іншых краінах, на прыкладзе Казахстану вось у 2022 годзе мы гэта ведаем. Але чаму ўвогуле зараз з'явіліся гэтыя заявы? Ці сапраўды, як кажа палітолог Павел Усаў, Украіна цяпер уплывае вось на гэтыя працэсы, Лукашенка і ягоны рэжым адчуваюць нейкую неўпэўненасць і слабасць Расіі і дзеля гэтага рыхтуюцца да нейкіх народных пратэстаў? Ну, смотрите, тут на самом деле ситуация может быть гораздо более сложная, потому что Россия не побеждает в войне против Украины. Белпол неоднократно рассказывал о том, что за последние годы на территории Беларуси возводят инфраструктуру военного назначения.
Милитаризируются белорусские дети, милитаризируется белорусское общество, милитаризируется белорусская экономика. И, в принципе, сейчас те заявления Украины, которые есть, они не беспочвенны. И ситуация может измениться. Да, не в ближайший день, два, либо месяц, но в такой краткосрочной перспективе ситуация может действительно может измениться. И заявление России это они очерчивают таким образом сферу своего влияния. То есть, если какая-то ситуация начнет меняться в этих странах в связи с тем, что, может быть, опять-таки, есть продолжение войны в Украине, могут быть другие конфликты, экономическая ситуация в той же самой России, мягко говоря, не самая лучшая, а она снабжает деньгами такие вот режимы, например, как Лукашенко, то ситуация в этих странах может меняться, но это все будет подавляться максимально жестким способом. То бок, я так разумею, што страляць у людзей гэта не проста запужванне, а это рэальна сцэнарый, які прадумваюць ужо наперад улады. Безусловно, при изменении ситуации экономической, либо военной, главной задачей режима Лукашенко будет удержать власть в своих руках. Потому что вы же должны понимать, что условно, предположим, что начались какие-то боевые действия, и в этот раз уже выйдут на улицу не просто люди, которые хотят, чтобы их голоса правильно считали, чтобы не было насилия, чтобы, не знаю, были свободные СМИ и все прочее. То есть не те люди, которые хотят демократии, а просто выйдут обычные белорусы, которые вчера стояли, не знаю, за станками, которые работают в магазине, потому что теперь их имущество, недвижимость подвергаются ударам, их знакомые и близкие могут погибнуть. И система будет делать все, чтобы удержать контроль в стране. Но тут тоже такой парадокс, что согласно статье 29 закона об органах внутренних дел, применение и использование оружия запрещено при большом скоплении людей, так как от этого могут пострадать посторонние лица. То есть, в принципе, когда мы говорим про массовые какие-то мероприятия, там даже сотрудникам никогда не выдавали оружие, потому что была вероятность, пускай небольшая, что из-за этого может произойти какое-нибудь ЧП. А здесь так называемый министр внутренних дел говорит, что при каких-то массовых беспорядках, опять-таки, это массовое мероприятие, могут быть люди, которые участвуют в этом, могут быть те, которые проходят мимо. Он прямо говорит, потому что мы будем использовать и применять огнестрельное оружие. Это обозначает то, что любые люди, которые будут выходить против системы, неважно, или ты мимо проходил, или ты активно участвуешь. Это люди, которые враги, и с ними будут действовать именно самым жестким способом. Владимир, таксама варта ўзгадаць, што падчас пратэстаў, пасля выбарчых пратэстаў 2020 года і тады выкарыстоўвалася зброя, і тады былі стрэлы ў людзей, і былі ахвяры. І калі мы параўноўваем сітуацыю сённяшнюю і мінулую, ці сённяшнія вучэнні, яны рыхтуюцца да нечага іншага. Ці ёсць нейкая розніца ў метадах падрыхтоўкі? Ці тут менавіта разглядаецца варыянт таго, што людзі, як вы кажуць, выйдуць са зброяй, альбо гэта будзе ваенны час? Ці ёсць розніца ў падрыхтоўцы? Смотрите, вспоминая 2020 год, использовали и применяли огнестрельное оружие только лишь фактически считанное количество раз. Даже то же самое убийство Трайковского – это использование спецсредств. То есть это были резиновые пули, но с очень огромной силой ударной. И поэтому этого человека убили. И здесь, и когда мы видим какие-то кадры, где тоже стреляют, не знаю, с помповых ружей, они использовали именно спецсредства. И это не было, то есть, оружие летальное, то есть это условно табельные пистолеты и так далее. Поэтому, а здесь напрямую говорится о том, что как только появится такая ситуация, будут применять огнестрельное оружие. Это уже, сильная разница. Если посмотреть на те кадры, то видно, к чему они готовятся. Они подготавливают личный состав. То есть это, как правило, это сержанты, прапорщики, старшие сержанты. То есть, как правило, это не офицеры, не идет речь о офицерах. Они подготавливают бороться просто с людьми, чтобы... То есть вы же видите, что вдоль дорог стоят условно женщины в белом, с цветами, и они их готовят именно к такому. Они готовят, чтобы когда личный состав условно выйдет разгонять такого рода мероприятия массовые, чтобы личный состав не дрогнул.
Потому что им-то все навязывают, что это все там, убийцы, экстремисты, террористы. А здесь перед ними просто вот такие люди, потому что они-то сами прекрасно понимают, что никто в нынешней ситуации не будет выходить против них там с оружием, с какими-то там условными палками. Да, со временем этот протест может трансформироваться и радикализироваться, поэтому они не будут допускать ошибок прошлого, когда просто люди изначально выходили, они с этим ничего не делали. А они будут гасить любую активность на корню. Гаспадар Владимир, яшчэ такое ўдакладненне. Калі ў 20-й, яшчэ раз узгадаем, там была сітуацыя, была сітуацыя, калі, магчыма, сілавікі гатовыя былі перайсці да народа, вельмі шмат задумваліся. Калі б уявіць сёння сітуацыю, якой варта ісці супраць уласнага народа, ці яны б таксама сумняваліся, ці ўжо апрацоўка зроблена такім чынам, што адназначнае было рашэнне падтрымаць уладу? Что вам вядома про это? Это непростой вопрос, потому что он не только зависит от системы, он зависит в том числе от общества в эмиграции. Потому что когда за последние, скажем так, 6 лет сначала мы слышали фразы там «милиция с народом», «переходите на сторону народа», а потом люди переходили и, в общем-то, им начинали говорить: так вы же работали на систему, поэтому что здесь с вами разговаривать? То есть они же это тоже все видят, это все им специально показывают. И такое чувство, что люди, которые говорят, задвигают такие вот нарративы, это делают вообще специально. То есть сейчас уже в нарративы 2020 года там «милиция с народом», оно уже не сработает. Здесь важно понимать, какой будет контекст, по какой причине могут выйти люди. Сегодня я могу так бегло сказать, что причины могут быть 2. То есть это абсолютно пустой холодильник у большинства белорусов, что на самом деле очень маловероятно. Все-таки Беларусь находится в центре Европы, и до пустых холодильников еще далеко. И второе, это могут быть действительно какие-то боевые действия, которые будут прямо втянуты в Беларусь. И здесь уже будет вопрос подчиняться либо не подчиняться приказам, будет находиться в плоскости хочу ли я жить или я не хочу жить. И вот от этого контекста и будет зависеть, будут ли эти люди выполнять приказы. Там никто не говорит, они будут переходить на сторону народа, либо не будут. А будут ли они выполнять приказы, либо они их не будут выполнять. Вот постоянно бачым, что пропаганда там и асабіста Лукашенко накручивают белорусов про ворогаў на захадзе. Тут з Украінай апошнім часам бачым вось гэтае нарастанне напружанасці адбываецца. Тым часам Украіна показала начинку арэшніка, і там апынулася, што электроніка вырабленая на Менскім інтэграле. Вось гэты фактор Украіны і вось гэты факт, як ён будзе ўплываць? Будуць людзі пры выпадку, калі будуць нейкія баявыя дзеянні, кансалідавацца супраць улады, ці наадварот, яны будуть сконсолідуватися вакол Лукашенки, як би обороняючи свій суверенітет, там, як каже улада и силовики? Здесь очень много зависит от нас, как мы будем давать здесь месседж до людей. И если говорить про тот же самый интеграл, либо микрочипы эти, то разве для кого-то это является удивлением? На самом деле нет. И микрочипы — это только верхушка айсберга. И Беларусь поставляет огромное количество боеприпасов, и наши украинские партнеры, безусловно, в первую очередь получают всю необходимую информацию по данному поводу. Все эти условные 500 целей, которые есть. Я когда-то писал в Фейсбуке, в общем-то шутя, но что если кому-то нужны планы, чертежи лукашенковских резиденций, то, пожалуйста, обращайтесь в Билбол. Поэтому могу сказать так, в Украине эти все планы, чертежи давно имеются. И никого не должно удивлять то, что Беларусь активно помогает армии агрессора в войне против Украины. И вот эти микрочипы — это ужасная ситуация, которая показывает эту вовлеченность. И только от нас, от демократических сил зависит, как белорусы поступят и поведут себя, скажем так, в час X. Потому что мы должны объяснять, мы должны это показывать всеми возможными на сегодняшний день способами.
Тым часам, што могуць зрабіць беларусы ў сацыяльных сетках? Раней вось баяліся Фейсбуку, Тэлеграму. Потым спадарня Качанова спрабавала забараніць TikTok. Дакладней, там скаргі праз TikTok. Хоча нават крымінальную адказнасць увесці. Цяпер вось прапагандыст ТУР выказаўся наконт соцсеткі Threads. Маўляў, там адныя БЧБшнікі, якія хочуць забіць бацьку. Ваш прагноз, вось гэтая сацыяльная, ну, як бы, вайна супраць сацыяльных сетак, ці яна мае поспех у беларускай прапаганды, у беларускіх информационных вояров? Ну, безусловно, мы должны доводить правдивую информацию всеми доступными для нас способами, методами. Если это может быть YouTube, Threads, там, не знаю, TikTok, отлично, можно через TikTok. Главное, чтобы информация эта шла, и люди ее... Если человек, вы сами понимаете, как работают алгоритмы, человек где-то остановился на пару секунд, посмотрел, а значит, что сами алгоритмы будут дальше ему предлагать эту информацию. Это очень важно на сегодняшний день, потому что в условиях тех, которые есть в Беларуси, пока условно есть интернет в Беларуси, то это нужно максимально использовать. Яшчэ, напэўна, ёсць у нас апытанне на эту тему. Ці карыстаецеся вы соцсеткай Threads? Акурат на соцсетку Threads звярнуў увагу прапагандыст ТУР, і мы запыталіся ў нашых гледачоў. 49% кажа, што выбірае іншыя соцсеці, і толькі 10% кажа пра тое, што карыстаецца соцсеткай Threads актыўна 12 час ад часу. 29% увогуле адказалі, што не карыстаюцца сацыяльнымі сеткамі. Тут мы акурат кажам, што YouTube таксама можна залічыць да сацыяльных сетак, таму паўстае пытанне, чаму столькі прагаласавала. Калі ж агулам казаць пра інфармацыйную вайну, якая фактычна ідзе, перамога на чыім баку, на вашу думку? Ну, сложно сказать. Ну, скажу так, в Threads меня нету, подумаю. Может быть, заведу аккаунтом. Но если по соцсеткам, то я, кстати, анализировал, я делал последние 2 поста в Фейсбуке, очень огромное количество ботов налетело. И я обратил внимание, что там были просто... Да, в том числе, и там было огромное количество ботов, и боты якобы из Беларуси, и благодаря тому, что под рукой есть базы данных паспортные и система распознавания лиц, я посмотрел, что это за Беларусь. И у меня сложилось такое стойкое впечатление, что режим просто-напросто, если так простыми словами, уводит аккаунты у пенсионеров, потому что там половина это пенсионеры, которые там были какими-то воспитателями в садиках, дворники, ранее судимые. И дальше они уже говорят о каких-то геополитических вопросах, будто они в этом очень сильно как бы разбираются. И создается такое впечатление, что да, вот обычные белорусы просто пишут и негодуют от всего происходящего. И здесь необходимо всем нам консолидироваться и максимально доводить информацию. У нас есть блогеры, у нас есть те же самые, там, не знаю, там, телеграм-каналы, у нас есть большие СМИ. И всеми возможными способами мы должны доводить информацию, которая нужна здесь и сейчас. Рассказывать о ситуации, анализировать происходящее и объяснять белорусам, что причиной всех этих проблем, которые есть сейчас, которые были и которые могут быть в будущем, является именно режим Лукашенко. Владимир, вельмі цікавае ваше назіранне, цікавая інфармацыя, якая патрабуе дадатковага часу, каб гэта абмеркаваць, напэўна, і прадставіць нашым гледачам. Вам вялікі дзякуй за гэтую размову. Владимир Жыгара, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол», быў на відэасувязі. Цяпер даведамся, што цікавага адбываецца ў беларускіх рэгіёнах. Прыйшоў час нашай сталыя рубрыкі «Навіны рэгіёнаў», якую мы рыхтуем сумесна з рэдакцыяй «Багамедыя». Нетыповая для беларускіх гарадоў і мястэчак скейт-пляцоўка прыйшла ў занядбанне ў Маладзечне. На гэта скардзяцца і былыя наведнікі, дзеці і падлеткі. Маўляў, цяпер на гэтай пляцоўцы замест прыемнасці атрымаеш толькі траўмы. И если в прошлом году надо было заменить всего пару листов, то в этом году все намного хуже. Вот так выглядит основная конструкция, дыр в конструкции. Их достаточно много, некоторые не закреплены. Этот съезд дырявый с 2 сторон, крепления внизу не выдержали.
Беларус схадзіў у краму і застаўся здзіўлены. Каб набыць самыя простыя прадукты, ён, як сам падлічыў, аддаў заробак за адзін дзень на працы на заводзе. У каментарах пад відэа некаторыя беларусы таксама прызналіся, што паход у краму па прадукты ўжо даўно робіцца прычынай стрэсу. Колбаса мортадела такая вот, десяток яиц, сметана, бананы, молоко, орешки, 4 помидора, вода. Где тут 60 рублей? Ну что-то я не понимаю или что в этой жизни? Это день работы на заводе. Чтобы купить вот это? Не. Когда там до руководства нашей страны уже дойдет вот этот беспорядок. Евроопт. Не толькі скаргі, але і справаздача працы над памылкамі цяпер можна знайсці ў тык-току. У адказ на крытычнае відэа талачынскія камунальнікі імгненна адрамантавалі каналізацыю ў адным з дамоў. Перад гэтым жыхары скардзіліся на затоплены падвал, ваду каля лесвіцы, брудныя сцёкі пад падлогай і моцны пах каналізацыі. Порыв канализации был выходной день. В понедельник днем были произведены работы по прочистке канализации, но должного уровня результата не принесли. На момент произведена замена участка канализационных трубопроводов, замена крестовины и прочистка внутридомовой канализации. На данный момент все функционирует нормально. І на гэтым завяршаем нашае выданне. Для вас працавалі Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. Зычым гаспадарству добрага вечара. І да хуткай сустрэчы ў наступных эфірах. Пакуль.